Калісьці славуты Хемінгуэй сказаў пра горад Парыж. Парыж, сказаў ён, гэта свята, якое заўсёды з табой. Я паўтарую след за Хемінгуэем. Вільня – гэта таксама свята, якое заўсёды з табой. Сёння я веду рэпартаж са святочнай Вільні. У нашым горадзе многа святаў, але гэты фестываль адметны тым, што ён сабраў артыстаў з усяго свету. І артыстаў няпростых, а менавіта тых, што не грэбуюць выступаць на вуліцы, проста на гарадскім бруку. Сярод гэтых вясёлых артыстаў ёсць і нашыя землякі. Давайте познаёмімся з імі. Доброй раницы, жлобская нация, солнце узыходить лупатае. Доброй раницы, жлобская нация, а никто дурную не сватае. Доброй раницы, жлобская нация, расцвела у парку акация. Доброй раницы, жлобская нация, верабі ў калюзе купаюцца. Вы чуеце гэты хрыпаты голас? Дынамічны, экспрэсіўны, ён перабівае шум усяго карнавалу. Ды гэта ж беларускі голас. Ды гэта ж спявае Віктар Шалкевіч. Нас ранку стамляюць бясслаўныя бітвы, а ўвечары сон без вячэрняй малітвы. А ў снах мы не бачым ні кветак, ні зорак і жаднай надзеі, бо ўверы на грош. Добрай раніцы, жлобская нацыя, сонца ўзыходзіць лупатае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, а ніхто дурную не сватае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, расцвіла ў парку акацыя. Добрай раніцы, жлобская нацыя, верабі ў калюзе купаюцца. Сабака на ганку залізвае раны, лёс нацыі просты і наканаваны. Шырокі гасцінец, цяністы і роўны, пад самыя могілкі нас падвядзе. Хай хата старая, хай дроў не палена, адна толькі рада, што ўсё па калена. Хтось ззаду крычыць нам: спыніцеся, людзі, а дзе ён, скажэце, убачыў людзей. Добрай раніцы, жлобская нацыя, сонца ўзыходзіць лупатае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, а ніхто дурную не сватае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, расцвіла ў парку акацыя. Добрай раніцы, жлобская нацыя, верабі ў калюзе купаюцца. Разумныя дурні, сляпыя пророкі, мы валім наперад, ідём крок за кроком. А хто там ідзе, пазнают нас адразу, дзе мы там, пішыце, аж курыцца пыл. Такое жыццё даў пан Бог наш ласкавы, без добрых сяброў, без кахання, без славы. Жыццё лишки без грашу, хоць і можна такое паскудства жыццём назваць. Добрай раніцы, жлобская нацыя, сонца ўзыходзіць лупатае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, а ніхто дурную не сватае. Добрай раніцы, жлобская нацыя, расцвіла ў парку акацыя. Добрай раніцы, жлобская нацыя, верабі ў калюзе купаюцца. Ад шуму і тлуму карнавала мы з Віктарам Шалкевічам уцяклі ва ўтульны панадворак побач з ратушным пляцам, дзе ён выступаў. Тут мы і разгаварыліся з нашым госцем, адным з найлепшых бардаў ва ўсёй Беларусі. Віктар, ты па характару і па творчаму крэду такі непрычосаны, непрылізаны, і твой знешні імідж выбіраўся пад твоё творчае крэда, альбо наадварот, твой знешні выгляд паўплываў на твой унутраны свет? Ну, просто справа в тым, што калі я быў вельмі малады, так, мне хацелася быць такім, як усе, ведаеш, такім, каб доўгія валасы былі, каб, значыцца, на мяне дзяўчаты звярталі ўвагу. Ну, але потым я зразумеў, ну і многія людзі далі мне зразумець таксама, што знешні выгляд не галоўны. Ведаеш, а от звычай галіць валасы пад машынку за 5000 рублёў, гэта звычай такі, который пайшоў з-за таго, што я пачынаю новую справу, я перад новай справай заўсёды галюся. А цяпер у мяне аж 2 новыя, нават 3 новыя справы, таму што вось з
завтрашняга дня я у вас. Потым з 11-го я записываю свой новый компакт у Беластоку, який называется «Баллады и романсы». 14-го у мяне ганаровыя проводы нашага консула Мар'юша Машкевича з гародні назаўсёды ў Польшчу. Ён, дарэчы, по-моему, быў тут сакратаром у пасольстве, Мар'юш Машкевич, і пакінуў па сабе вельмі неблагі след. Вось і таму я от такі. Ну, а з другого боку, просто такі, як я, болей такіх нема. Ты, відаць, часты госць у Вільню, Беластоку. А якое месца гэтыя гарады займаюць у тваёй творчай біяграфіі? З нагоды Вільні я скажу толькі адно, што зараз у мяне просто такое смертэльнае жаданне пераехаць сюды назаўсёды. Людзі, я от калі бачу гэты горад, вот ёсць у мяне любімае месца, дзе я бачу ўвесь гэты горад. Не традыцыйна адтуль з боку вострыя брамы, а вось ззаду, з боку садоў, з боку вось гэтай вільнянкі, рэчкі. Мне страшна хочацца застацца тут жыць, працаваць, таму што гэты горад, сапраўды па гэтым горадзе ходзяць нейкія такія нармальныя цені мінулага. Па-другое, гэты горад натхняе. Мне здаецца, вот я бы кожны дзень выбіраў бы нейкую адну камяніцу і хадзіў бы і глядзеў, вывучаў, чым яна пакрыта, якім дахам, якія ў ёй вокны, якія людзі там жывуць. Людзі тут цікавыя. Можа быць, Вільня з усіх гарадоў, яна менш і менш дасталося, яна такая дастаткова цэлая. Яна, праўда, пры саветах была крышку такая занядбаная, але цяпер вы гэта наварочваеце, вы ў сэнсе робіце нейкае такое прыгожае. Просто сапраўды гэты горад, у якім я адчуваю сябе як тая прыславутая залатая рыбка ў вадзе. Беласток? Беласток гэта другое, гэта, ведаеш, гэта ўжо зусім гэта іншае. Гэта такі быў маленькі гарадок, цэнтр прамысловасці, дзе было многа жыдоў, куды мой дзед калісьці вазіў жыда за таварам, вось, і была такая страшэнная грэбля лятун, дзе было многа вады. А дзед везе рыс і цукер. Яны уехалі па каню просто па горло в воду, а жыд бедны сидзіць на возе. Ой, ёзечку, рыс, ой, ёзечку, цукер. Я не знаю, што яны там з этого Беластока давезлі. Вось, але ты понимаешь, это было вельмі здорово. Вось гэта. Ну і па-другое... А ты за чым едзеш у Беласток? За цукрам, за рысам ці за чым? Не, ну, ведаеш, у артыста справа першая паспяваць, справа другая атрымаць нейкую, так сказаць, матэрыяльную індексацыю за тое, што ён зрабіў. Віктор, я бачу у цябе вялікая ностальгія па Вялікаму княству Літоўскаму. Свой альбом ты назваў... Присвяціў грамадзянам Вялікага княства Літоўскага. Это першы альбом, так. Першы альбом быў прысвяціў грамадзянам былога Вялікага княства Літоўскага. Вось, другі альбом я прысвячаю Адаму Міцкевічу з нагоды 200-х годкаў яго нараджэння. А вось табе, у тваіх вандроўках, бадзяннях, сустракаліся сапраўдныя грамадзяне Вялікага княства Літоўскага, сучасныя? Ці ёсць такія? Я грамадзянін Вялікага княства Літоўскага. Я ім буду, я ім застанусь. Я знаю толькі пару асобаў. Гэта майго сябра Вітальда Івановскага і Чэслава Мілаша. Вось людзі, которые нясуць вот такую ідэю кангламератнасці, мне больш адпавядаюць. Бо знаеш, за песню «Жлобскую нацию» какой-то недавно чуў, я калісьці столькі дастаў ад сваіх жых беларусаў, і было там такія крыкі былі. У вас извращенное сознание, понимаете, что вы вообще делаете? Беларусь отражается, вы тут песни спеваете. Ну вот я поспевал, и, оказывается, все стало на своем месте. Так что... Послухай, у тебе есть файная песня, яна православная, я католик. Вось эта раздвоенасць ці раздзеленасць, з аднаго боку мы вітаем яе, так? Шмат культурнасцю Вільні ці ў Вялікім княстве Літоўскім. Але от у беларусаў ёсць падзел на ўсходніх і заходніх, на каталікоў праваслаўных, на БНФаўцаў і на лукашэнкаўцаў. Вось як ты сам перажываеш гэты раскол, раз'яднанасць? Ці ёсць тут нейкія лекі на гэтае? Ну, па-першае, мне так здаецца, што трэба падзяліць людзей адразу, ясна, на разумных і дурных. Вось. І тады ўжо не стане, ніхто не будзе тым самым зялёным, ніхто не будзе белым, ніхто трэці не будзе блакітным. І гэта, па-першае, ясна. Па-другое, разумееш, от калі зараз мы прэзентавалі альбом свой, мы ездзілі па ўсіх гарадах Беларусі. Я табе скажу, такія магутныя беларускія мафіі існуюць у кожным горадзе, класныя мафіі, у сэнсе, у іх усё схоплена, яны ўсіх ведаюць, яны цябе сустракаюць, яны ведуць цябе ў баню. Не, нормальная мафія, не то, што для братвы з гэтымі. Не, нормальныя, хорошыя людзі, але адукаваныя, якія знаюць усё.
І калі гэтых людзей, гэтыя людзі па-другое яны ўмеюць гуртаваць усіх вакол сябе. Я кажу, якая магутная мафія ў Магілёве. Это класна. Якая класная, якія класныя беларусы ў Гомелі. Просто... До речі, Да. а на ўсходзе твої песні ўспрымаюць, бо ты западэнец, у цябе там трошки з польскага, там выразы такія тыповы местачковы вот, заходні беларус. На ўсходзе цябе ўспрымаюць ці не? Нормально, мне здаецца, што і на ўсходзе былі такія самыя мястэчкі, як на захадзе. Просто ім не пашанцавала, яны папалі пад бальшавікоў раней, чым мы ж до 39-го года. Таму, дарэчы, і Вільня выратавалася. Яна была бы падобна цяпер да Магілёва, дзе захавалася там 3-4-5 старых вуліцаў. Паглядзі, ўсё ёсць. Вось. І па-другое, кажу, я не дзелю, напрыклад. Для мяне няма розніцы. Той самы магілёўскі жыт Семён Глаштын, ён выдатна мне разумее так, як разумею я яго. Потым той самы, я называю Андрэя Мельнікова барда, я называю яго апошнім шляхціцам на ўсходніх крэсах Рэчы Паспалітай Вялікага княства. Выдатна, што рыцары Вялікага княства яшчэ не перавяліся на нашай зямлі. Гэтую тэму мы абавязкова яшчэ працягнем у нашых наступных перадачах. А на заканчэнні сённяшняга інтэрв'ю спадар Віктар Шалкевіч падарыў нам маленькі спектаклік. Ну, вядома, карнавал ёсць карнавал. Чаму ты, мой Божа, так свет падзяліў? Няроўна, няма ў ім спакою. Багатаму зранку калышаш дзяцей, да беднага, а не нагою. Куды нам падзецца, дзе ўцехі шукаць? Наўкола ні друга, ні брата. Ды знаюць у вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Ды скажуць у вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Нібыта спачыў старажытны праклён на вузкіх бацькоўскіх палосках. Глянь, цягнуцца бедныя нашы шнуры ад лесу да самае вёскі. І доля адна, і нядоля адна ва ўсіх, не мінае нікога. Ды знаюць вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Ды скажуць у вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Навошта ты, бедны народ, падзяліў на рускіх і польскіх, мой Божа? Учыні якісь цуд, бо на гэтай зямлі нішто нам з ёй не дапаможа. Яна без мяне, а не я без яе, гадзіны пражыць не зможа. Ды знаюць у вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Ды скажуць у вёсцы і пан і мужик. Яна праваслаўная, я каталік. Яна праваслаўная, я каталік. Наш фестываль адметны тым, што тут няма мяжы паміж артыстамі і гледачамі. Гледачы тут усе становяцца артыстамі. Калі ласка, гэтыя хлопцы прыехалі з Магілёву паглядзець Вільню, проста на экскурсію, але заразіліся атмасферай фестываля, селі тут і іграюць. Давайце пагаворым з імі. Прывітанне, землякі! Прывітанне вам. Адкуль прыехалі? З Беларусі, з Магілёва, Магілева. А чаму селі тут? Вільня вялікая, больш месца не знайшлі? Ну, напэўна, Францішак Скарына нам дапаможа. Гэта наш добры зямляк. Мо... А я ведаю. Мы хацелі, каб ён вам талера кінуў з Вялікага княства літоўскага. Трошкі нагандлявалі, так? Так, конечно. Гэта, конечно, трошки. Я думаю, што да вечара будзе поўная. Ну,
Напевно, коли ми сидіти будемо до самої ночі, то ми здоліємо криху зробити. Слухайте, ну як вам Вільня очима з Могилєва? Порівняйте зі своїм городом. Я вельми уражений, тому що перший раз сьогодні в Вільню приїхав. Ось. Я ще ми не були на горі Гедеміна, не ведали, не бачили його башню, його палац, але ми сходимо туди обов'язково. Я вам скажу, і його побачите, коли будете добре глядіти. Звісно, обов'язково побачимо його так само. Добре, ну що нам заспівається? Що-нибудь таке для Віленчуков, коляска, ваш музичний такий подарунок для Віленчуков. Віленський фестиваль гуляў, грымеў аж на 4 дні. Кожны, хто хацеў, адвёў душу і павесяліўся. У наступнай перадачы мы працягнем знаёмства з гасцямі фестывалю. Мы працягваем рэпартаж з фестывалю вулічных відовішчаў. Я адмыслова чакаў выступлення менавіта гэтага калектыву танцуючых мімаў. Сярод ягоных удзельнікаў некалькі маіх добрых знаёмых. Гэта вучні Віленскай беларускай школы, былыя і цяперашнія. Я вот толькі не ведаю, як да вас звяртацца, на якой мове вам лягчэй гаварыць, па-літоўску, па-беларуску ці, можа быць, і мовай жэстаў. Каму як лягчэй? Так. Ну тады, можа быць, я буду задаваць пытанні, а вы мне адкажыце, ну, кожны на якой мове зможа, добра? На маё пытанне, з якім настроем маладыя артысты выходзяць на сцэну, яны адказалі, што трошкі пабаиваюцца, але падчас самого выступлення страх прападае і пачынаецца поўны адлёт. Наш горад падчас фестывалю мы параўналі з перапоўненымі келіхамі шампанскага і асаблівую падзяку выказалі гледачам, якія набілі сабе мазалі на далонях падчас апладысментаў. No te da perdón de Dios. Tú eres mi vida, la fortuna del destino. El destino te desamparado. Lo mismo ya callé, lo mismo soy yo. No te encuentro lavando. Eres posible, no te encuentro de verdad. Por eso un día los cuentos y de nada. Я, бодай, параўнаў бы наш фестываль з паводкаю. Як рэчцы робіцца цесна ў берагах, і яна залівае вуліцы і хаты, так і нашаму святу было цесна на сцэнах і плошчах. Яно перацякала ў кавярні, галерэі, панадворкі. Дзякуючы нашай тэлевізіі фестываль дапаў і ў вашыя хаты. Вось, напрыклад, якую гісторыю мы падгледзелі ў адным з панадворачкаў старога горада. Гэта выступае тэатр камернага свята. Тэатрык, хаця і маленькі, але дорыць гледачам задавальненне вялікае-правялікае. А вы такие красивые, откуда приехали? Мы приехали из Петербурга. Надо сказать, что сам я из Венеции, Бригелла, персонаж венецианского карнавала.
Но всем известно, что Петербург — это перевернутая Венеция. Поэтому я прижился и там. А теперь играю здесь, у вас, в Вильнюсе. Ну а в настоящей Венеции вы были? Нет, в Венеции мы пока не были. Но надеюсь, скоро будем. Да, я думаю, все венецианцы будут очарованы вашими жестами, вашими глазами такими красивыми. А как вам нравится наш Вильнюс? Вы здесь первый раз или нет? О, в Вильнюсе мы уже играем много лет, приезжаем на разные праздники, фестивали и очарованы вашим городом. Но в первую очередь я хотел бы отметить то, что в Вильнюсе замечательная публика. Таких зрителей можно только желать, о них можно только мечтать. Приедете в следующий раз? Обязательно приедем. До встречи в следующем году. До встречи в следующем году. Пам'ятаєте, я починав свій репортаж словами про те, що Вільня – гэта свята, якое заўсёды з табой. На фестивалі ми чаплялися до всіх артистів і глядачів з одним питанням. З чим ви можете порівняти нашу карнавальну фестивальну Вільню? І всі були однодушні. Вільна – це свято, яке завжди з тобою. Вильнюс – это праздник, который всегда с тобой. Вільня – гэта свято, якое заўсёды з табой. И так скажу, вдвоем интереснее, но троем линксмел.